Аленбург. Двадцать другого жніўня. Цэлую ноч ехалі пад заліўным дажджом на поўнач, усход і паўдзён усход, але ўсход і ўсход. Што гэта? Адступаем ці на адпачынак едзем? Ніхто нічога не кажа. Праязджалі мястэчка, ці не Аленбург толькі, або нешта знаёмае, а брудна, цёмна, сцюдзёна, хмарныя аблакі раздзіраюць неба. 23 жніўня. Ехалі, нарэшце сталі на пазіцыю недалёка ад Аленбурга. Я не памыліўся, учора начою былі ў ім. Значыцца, троху адступілі. Але зрабілі акопы, выспаліся. Яхімчык сёння ў добрым гумары, пагаліўся маім галяком і разгаварыўся аб сваім хатнім жыцці. «Усягды я толькі сварыўся з сваім бацькам», – кажа ён. А сыноў у яго бацькі, а беднага хлебароба, было многа. Сыноў як сакалоў, а падмогі няма. Усе распаўзліся па свеце. А было Яхімчыку 15 год, заманулася і яму ісці ў шахты, зарабіць на сябе капейку. Бацька плача, кляне яго, але пашпарт мусіў даць. Вярнуўся Яхімчык з шахтаў, а бацька зноў плача, але з радасці. Толькі ў той жа дзень пасварыліся, жаніцца задумаў, сварыліся, вяселле гуляў, сварыліся, пажываць і сталі, сварыліся, на вайну ішоў. Плакалі і сварыліся. І як ёно тое выходзіць, што заўсёды мы сварымся, дзівуецца Яхімчык. Я не умею адказаць яму, але бачу, што Яхімчык даў сабе зарок не сварыцца з бацькам, калі вернецца з вайны. І я кажу: ну вось пабудзеце на вайне, вернецеся, перастанеце сварыцца, дык і не будзеце сварыцца. Та воно ж діло таке. А я сабе думаю, діло таке, што хіба ўжо не давядзецца табе сварыцца з бацькам, мой мілы Яхімчык, бедны ты незаможнік, шахцёр і царскі салдат. Двадцать 24 жніўня, нядзеля. Што-то дзеецца ў нас, у двары. Даўно не маю ад іх ніякай вестачкі. Івана, пэўна, забралі на вайну як запаснага, аба мне клапоціць. Вот то наплачацца наша бедная мама. Сяджу ў акопе, на прыступачках увахода і куру цыгару, наеўшыся бульбы ў 8 маруддзі. Там завяліся ў мяне прыяцелі. Я ўсё болей пазнаю сваіх батарэйцаў, хаця многіх яшчэ не знаю па прозвішчы. Усе салдаты са мною добрыя і чым могуць аблягчаюць мне цяжар вайсковага жыцця на вайне. Яны думаюць, што мне, як навічку і вальнапісанаму, асабліва цяжка. Між паноў няма столькі вялікіх душ, колькі ёсць у простым народзе. Уранні піў дрэннае какава, а без цукру, потым перакрылі спашаным акоп, насыпалі болей зямлі на грубейшыя дошкі, пакладзеныя ў 3 рэдзі крыж-накрыж. Лёгкі снарад, можа, і не праб'е. Нашым войскам узяты Львоў! За тое, што марудна збіраліся і строіліся, камандзір крыкнуў: «Зажырэлі!» Ён прачытаў тэлеграму Рэненкампа і сказаў: «Спадзяюся, што і мы не застанёмся ад сваіх баявых таварышаў». Значыцца, мы засталіся? Ці што? Наіўны і з маладым для афіцэра языком падпаручнік Іваноў, як бы ў адказ на мае думкі, сказаў мне мімаходам у размове: «У нас вось не клеіцца». Нядобрая трывога чуецца мне.
у яго словах. «26 жніўня. Учора рабіў план пазіцыі, не меў часу пісаць. Учора і сёння лятаюць аэрапланы. Пяхота наша абстраляла свой же самалёт. Лётчыкі мусілі спусціцца». Рысаваўшы ў канцылярыі батарэі павялічаную копію нашага адцінка пазіцыі з карты двухвёрсткі, я адным вокам прагледзеў у камандзірскай газеце «Свет» тэлеграму аб тым, што генерал Самсонаў загінуў, страты вялікія. Ці няма тут сувязі са словамі падпаручніка Іванова «У нас вось не клеіцца». Камандзіру, як прыйшоў, не спадабалася, што перад маімі вачмі ляжыць Свет, але ён сёння наогул не ў гумары. Дзяншчык згубіў у дарозе яго прастрэлены і падраны ў баі 7 жніўня мундзір, дарагі байцу як памятка. Планам маім ён не дужа здаволены, бо я рысую як каморнік, а не вайсковы спецыяліст. Мне гэта надта прыкра, бо я паважаю гэтага нервовага чалавека і хачу дагадзіць яму сваёю работаю. Цэлы вечар і ноч чакаем бою. Я дзяжуру пры тэлефоне на батарэі. Сон размарыў мяне, сяджу і ківаюся. А легчы з трубкаю, баюся, засну, як забіты. «27 жніўня ранне. Першая батарэя пачала страляць у 7 гадзін рання, наша пазней. Туман, сцюдзёна, чырвоная сонейка з-за лесу выходзіць. Гарачы дзень дакляруе». Пішу ўвечары. Доўга мы толькі слухалі, як з правага боку ў нас першая батарэя пушчае залп за залпам беглым агнём. Прыемна было слухаць. Потым забухалі нашы батарэі з усіх бакоў, паляцелі цераз нас першыя нямецкія снарады і крышылі той лясок, за якім стаяў наш абоз першага разраду і куды я хадзіў у канцылярыю. Там жа, дзесь недалёчка, былі і нашы перадкі. Потым перадкі пад'ехалі бліжэй. Далёка спераду ў нас затрашчэлі кулямёты, зашпокалі вінтоўкі, ўсё часцей і часцей, і загудзела ўсё, як 7 жніўня. Ужо нам было брыдка і цяжка чакаць і не страляць. Нарэшце прамчаўся верхам наш камандзір, знедкуль з поля, на макрусенькім кані кінуў каня на батарэі, каб вялі яго да перадкоў, пашаптаўся з капітанам Смірновым і шыбка пабег на наглядальны пункт. Цераз мінуту мы палілі, а ўжо палілі да вечара. Не было ўжо ні цікавасці, ні захаплення, а толькі упорчывая, напружаная і якаясь злая праца. Ці што доўга не стралялі перад тым, ці што адпачылі, ці што не хочацца адступаць, але ўсе як бы змовіліся акамянець у гэтай стараннай, злой, напружанай страляніне. Снарады засыпалі батарэю цяжкія, незвычайнай, нябачанай сілы. Асколкі шмат разоў перабівалі нам кабель, хадзілі злучаць па чароду. Усе пабылі на валасіначку ад смерці, бо звязваць прыходзілася на гладкім полі пад страшэнным абстрэлам. З беленькім пасля 5-га бегання злучаць парваны провад была істэрыка.
Прыбегшы, ён кінуўся ў акоп на дно, ёрзаў на спіне, як бы хацеў урыцца ў зямлю, галасіў, крычаў, лаяўся. У гэты час, аглушаючы удар цяжкага снарада за 2 метры ад увахода ў наш акоп адабраў нам прытомнасць. Зямля здрыганулася, як жывая. Тэлефон змоўк, трубка выкацілася з маіх рук. Пасыпаліся камкі зямлі, нас абняло курам і густым, чорным, смярдзючым дымам. Батарэйцы першага арудзя беглі цягнуць нашы трупы з ямы. Аж мы патроху выпаўзаем самі. Яны засмяяліся і павярнуліся назад. На гэты раз быў мой чарод шукаць, дзе парваўся кабель. Я пабрыў, паглядаючы на дрот, як абрэчаны. Зноў бухнуў снарад. Адзін спераду ў мяне, другі ззаду у першае аруддзе. Людзей размяло каго куды. Я таксама зваліўся, але чаго не ведаю. І балазе так зрабіў. Асколкі зазвінелі вышэй над галавою, а 2 канцы дроту я ўбачыў перад самым маім носам. Атупеўшы ад страху і быццам трошачку зрадзеўшы, неслухмянымі пальцамі шыбка збольшага скруціў, бо вузел не вязаўся. Пайшоў назад. Хачу шыбчэй, ногі як калоды. Пашын радасна махае рукою. Тэлефон загаварыў. Няведамая сіла падхапіла маё цела, і ногі, як на спружынах, кідалі мяне бліжэй і бліжэй да ратунку акопа. Батарэя пачула каманду, страляе. Толькі я ўкінуўся ў уваход акопчыка, як грэх. Там, дзе я толькі што вязаў кабель, аграмадны столб чорнага дыму, і камыдзі рвану ляцяць высока ў гору. Флегматычны Пашын збялеў, як палатно. Без слоў перадае мне трубку і паважна сігае спаўняць сваю павіннасць па чароду. Божа, ратуй яго! Божа, вярні яго! Незвычайна напружваемся мы ў адным жаданні, не разважаючы, ёсць такая сіла ці няма такой сілы, што магла б уратаваць яго. Будь праклят, Вільгельм, і кожны, хто хоча вайны! Шалёным голасам над вухам крычыць мне беленькі і перадае з трубкі камандзірскую каманду. 2 патроны, беглы агонь! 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 Прарэзлівым, нялепым, дзікім матам крычу я каманду на батарэю. Агонь! Спакойна камандуе капітан Смірноў, вымаючы папяроску з зубоў. Батарэя грукоча, увушшу звініць, галава баліць. Вольнапісаны! Не крычыце так каманду, бо самі заглушаеце свае словы. Спакойна асаджвае мяне капітан. Нервы супакойваюцца. Пашын вярнуўся, але ў яго на вачах слёзы. Ездавому, не ведаю прозвішча, яго блізкаму земляку, паднасіўшаму на батарэю снарады, вялікі асколак распароў жывот і выпалі кішкі. А дзе ж ён, твой зямляк? Па-дурному пытаюся. Ці ж не бачыш? Ай, ай-яй-яй! Ля самага ж акопа фельчар з чырвоным крыжам на рукаве і сам той паранены піхаюць сінія брудныя кішкі назад пад гімнасцёрку. Пашын з сілаю швергае ў акоп жоўтую скураную торбачку з прыладамі для звязвання кабеля і хапаецца туды, дзе ў яго земляка вывальваюцца кішкі, але няшчасны ўжо скаручыў нямытыя рукі на грудзях і відзіма-нявідзіма сінее, чарнее. Фельчар хрысціцца. Пашын таксама і абцірае слёзы рукавом на одмах, як адганяючы мух. Мне на гэты раз хочацца зрабіць, як і яны, ды рука не падымаецца. Я веру і не веру, што над гэтымі парванымі кішкамі ёсць нешта, што завецца Богам. Увечары
старшы сказаў нам камандзе тэлефаністаў пастроіцца. Пастроіліся, чакаем. Прыйшоў камандзір, паздароўкаўся, падзякаваў за маладзецкую работу і пад канец асабліва ўрачыстым голасам абвясціў: «Віншую, братцы, усе будете прадстаўлены георгіўскім крыжам». Старшы пасля паясніў, што мне, Пашыну і другім тэлефаністам будзе крыж 4-й степені, а яму, старшаму і беленькаму, прадстаўленым ужо к 4-й степені, за 7 жніўня будзе 3-я степень. Потым камандзір пайшоў рабіць тую самую цырымонію з выбранымі з усяе батарэі. Мы строіліся асобна на наглядальным пункце. А я сядзеў і горка разважаў. Якія ж мы героі, георгіўскія кавалеры! Каб не баяліся кары, каб не вайсковая дысцыпліна, ніводзін бы з нас, ні я, ні Пашын, ні беленькі, пэўна, з месца не зрушыліся б, ды хадзілі па чароду, часам востра спіраючыся, каму ісці. А беленькі ўжо пабрыкваў, як дзіця, і лез цалавацца. Пашын, як сціплы мужычок, зяў нутраною радасцю, што ён цяпер будзе георгіўскі кавалер і такім прыедзе ў сваю вёску ў Кастрамской губерні. Толькі часам хмарнеў ён, адвярнуўшыся, хрысціўся і ўздыхаў: «Ах, царство нябеснае!» І клапаціўся, каб на магілцы сябра паставіць, канечне, бярозавы з сырога дрэва добры крыж. А вы напішыце на ім, прасіў мяне. Добра.